Вітаю, запрашаю на экскурсию по улице с множеством обличий за минулое стагоддзе. Она 7 разов змянила свою назву. Михайловская, улица Шпитальная, Мопра, Чапскага, Адраджэння и Калинина. Цікава, што сёння гэтае месца куды больш вядома як камуністычнае. Адказаць, чаму першапачаткова вуліца называлася Михайловскай, сёння наўрад ці хто зможа. Хутчэй за ўсё назва паходзіць ад імя нейкага Міхася ці яго нашчадкаў. Дарэчы, гэта адзіная вуліца ў сённяшняй сталіцы, якую некалі перайменавалі ў гонар губернатара Караля Чапскага, чалавека, які ў канцы 19 стагоддзя ператварыў Мінск з правінцыйнага горада ў еўрапейскі, прагрэсіўны. За гэтым яна стала вуліцай Мопраўскай. Што ж такое Мопр, што гэта за звер такі? Мопр – гэта абрэвіатура, якая з рускай мовы на рускай мове гучыць як міжнародная арганізацыя «Помощь рэвалюцыі». Пасля Мопраўскай яна стала вуліцай Калініна, і ўжо пазней яна была перайменована ў вуліцу камуністычную. Крочы муніз. На ўзгорку стаіць будынак Міністэрства абароны, у мінулым штаба беларускай ваеннай акругі. Між тым у 16 стагоддзі тут размяшчаўся праваслаўны Ушэсцінскі манастыр. Хутка яго аддалі уніятам, а праз 3 стагоддзі на гэтым месцы з'явіўся новы культавы будынак – жаночая семінарыя. У 1870-х годах тут была пабудавана і асвечаная царква, якая была названая Узнесенскай царквой, і гэтая царква мела белы колер. Яна была атынкавана і пафарбавана ў белы колер, таму мясцовыя назвалі яе белай царквой. І вось гэтая белая царква каля жаночай духоўнай вучэльні дала назву нават вуліцы Белацаркоўнай. У пачатку 20-го стагоддзя на гэтым месцы размясцілі медычны факультэт БДУ. Падчас вайны былы манастыр значна пацярпеў ад бамбёжак. І толькі ў 50-х на ўзгорку паўстаў комплекс беларускай ваеннай акругі, у падмурках якога і захаваўся старажытны кляштар. У гэты ж час на вуліцы распачалі будоўлю жылых дамоў для вайскоўцаў. Гэта знакаміты дом са шпілем, які знаходзіцца за маёй спіны. Гэты домік адзін з тых, якія будаваліся тут напрыканцы 40-х, на пачатку 50-х гадоў. Гэтыя домікі будаваліся палоннымі немцамі. Тут калісьці стаяла вельмі шмат вышак, з якіх назіралі за імі. Кажуць, што тут калісьці быў вышкавы разведпункт. Будавалі дамы для вайскоўцаў якасна, як кажуць, на стагоддзі. Нават улічвалі кліматычныя асаблівасці. Напрыклад, уся ліпніна на фасадах гэтых будынкаў зроблена не з гіпсу, а з бетону. Менавіта таму багатая ліпніна захавалася і да нашых дзён. Гэты дом ведала амаль кожная гаспадыня, бо на першым паверсе размяшчалася знакамітая крама нумар 8. Адзіная ў горадзе, дзе па тэлефоне можна было замовіць прадукты. Яйкі, мяса, малако дастаўлялі да парога, а мы ж прызвычаіліся асацыіраваць савецкія часы з дэфіцытам. Спускаемся ніжэй, яшчэ колькі метраў і дэтэктыўная гісторыя. Камуністычная 4. Сёння большасць кватэр у гэтым доме аддана пад офісы. Між тым, менавіта тут колькі дзесяткаў год таму жыў чалавек, якому прыпісваюць забойства прэзідэнта США Джона Кеннеді. Амерыканец Лі Харві Освальд, хіба што не адна з самых загадкавых асоб мінулага стагоддзя. Ён сур'ёзна захапляўся камунізмам і сацыялізмам. Медыкі неаднаразова ставілі Освальду дыягназ шызафрэнія. 2 разы прасіў палітычны прытулак у Савецкім Саюзе і нейкім дзівам атрымаў у Мінску. У Мінску, як кажуць, на той момант была вельмі добрая школа КДБ і вельмі добры нагляд можна было за ім арганізаваць. Освальд хутка расчараваўся ў савецкім жыцці і з'ехаў у ЗША, дзе па афіцыйнай версіі і здзейсніў забойства Джона Кеннеді. Освальда злавілі, Освальда арыштавалі, і Освальд быў застрэлены пры дэпартацыі з адной турмы ў другую, прычым памёр там з інтэрвалам з Кеннеді ў 1-2 дні, памёр у той жа лякарні. Апошні пункт на сёння – дом, дзе ў 1899 годзе адбыўся першы з'езд расійскай сацыял-дэмакратычнай партыі. Зараз тут знаходзіцца музей. Не праходзьце міма. Хутка адбудзецца новая тэлевізійная экскурсія. Да сустрэчы!